Лукашенко і Трамп паразмаўлялі праз тэлефон. Размова адбылася, калі амерыканскі прэзідэнт скіроўваўся на Аляску для сустрэчы з Владзімірам Пуціным. Прэсавая служба кіраўніка Беларусі зазначыла, што ў завяршэнні размовы Лукашенко запрасіў Трампа сям'ю ў Менск, і той прыняў гэтае запрашэнне. Пазней Трамп падзяліўся некаторымі дэталямі размовы ў сваёй сацыяльнай сетцы Truth Social. У мяне адбылася цудоўная размова з паважаным прэзідэнтам Беларусі Александром Лукашэнкам. Мэтаю званка было падзякваць яму за вызваленне 16 вязняў. Мы таксама абмяркоўваем вызваленне яшчэ 1300 вязняў. Наша гутарка была вельмі плённая. Мы абмеркавалі мноства тэмаў, у тым ліку візіт прэзідэнта Пуціна на Аляску. З нецярпеннем чакаю сустрэчы з прэзідэнтам Лукашэнкам у будучыні. Дзякую вам за ўвагу да гэтага пытання. Напрыканцы размовы паводле прэс-службы Лукашэнкі Трамп прыняў запрашэнне беларускага кіраўніка, самаабвешчанага, безумоўна, наведаць нашу краіну з візітам. Што гэта было? Вось як нам пракаментаваў гэты званок амерыканіст Антон Пянькоўскі. Змянілася не толькі рыторыка, змянілася нават лексіка адносна Лукашэнкі. Мы тут можам казаць, што, магчыма, па меркаванню амерыканскіх дыпламатаў, амерыканскага чынавенства, вось гэта пытанне палітвязняў з'яўляецца тым, дзе можна дасягнуць такіх хуткіх вынікаў. Гэта пытанне стаіць у беларускім крызісе найбольш востра. То гэта першапачатковае пытанне, на якое трэба звярнуць увагу і якое трэба вырашыць. То бок не толькі яго хутчэй і прасцей за ўсё вырашыць, але ж гэта нейкае крывавольнае пытанне, людзі за кратамі, дзе трэба перш за ўсё звярнуць увагу амерыканскага ўраду. Сустрэча прэзідэнтаў ЗША і Расіі адбудзецца ў Энкарэджы на Алясцы ўжо сёння. Дасць яна шанец на мір ва ўкраіне, ці станецца спробою новага падзелу свету і чарговым вітком напружанасці? Пакуль свет задаецца гэтым пытаннем, нечакана ў тэме глобальных перамоў з'явіўся іншы матыў. Беларусь, але не толькі праз раптоўны званок Трампа Лукашэнку. Рэч у тым, што Міністэрства фінансаў ЗША дзеля забеспячэння перамоваў на Алясцы паслабіла некаторыя санкцыі супраць Расіі да 20 жніўня. У тым ліку былі зняты абмежаванні на аплату беларускімі банкаўскімі карткамі. Падрабязней Владзіслаў Корсак. Падчасовае паслабленне амерыканскіх санкцыяў маглі трапіць беларускія банкі з расійскім капіталам. Адпаведна, іх карткі пачалі працаваць у замежных сервісах. Паводле расійскага тэлеграм-каналу «База», прадпрымальнікі, якія перапрадаюць у Расіі тавары з ЗША, скарысталіся такой магчымасцю і пачалі закупляцца на амерыканскіх маркетплейсах з дапамогай беларускіх картак. Новы дзень і новыя антырэкорды на беларуска-польскай мяжы. Станам на 18 гадзіну ў чарзе на адзіным цяпер пункце пропуску ў Берасце Тэрэспаль магчымасці выехаць з Беларусі чакалі 3900 легкавых аўтаў. Расце ў чарзе і колькасць пасажырскіх аўтобусаў. У адмысловых тэлеграм-чатах людзі спрабуюць падлічыць, колькі часу можа заняць чаканне, калі за дзень прайсці кантроль цяпер паспяваюць толькі каля 250 аўтамабіляў. Беларускі дзяржаўны мытны камітэт у гіганцкіх чэргах традыцыйна вінаваціць польскіх калегаў, маўляў, тыя афармляюць не больш за траціну машыну ад магчымай колькасці. Згодна з разлікамі ведамства, тым, хто цяпер зарэгіструецца ў электроннай чарзе, давядзецца чакаць прыбыцця на беларускую мяжу прыкладна 5 дзён. Тым часам на мяжы Беларусі з Літвою з праблемамі сутыкаюцца пасажыры рэгулярных аўтобусных рэйсаў. 12 жніўня адразу два буйныя перавознікі, беларускі Менск Транс і літоўскі Еўралайнс, абвясцілі аб прыпыненні большасці паездак з прычыны нястачы дазволаў. Пасажыры пачалі атрымліваць паведамленні пра скасаванне паездак. Як аказалася, нават не ўсе тыя, хто трапіў у пазасталыя рэйсы, здолелі дабрацца да пункту прызначэння. У ноч на 14 жніўня два аўтобусы Менск Трансу не былі прапушчаны праз мяжу і вярнулі сваіх пасажыраў у Вільню.
І чарговая жудасная гісторыя пра гарасмент у дачыненні дзяцей у Новалукомлі. На Віцебшчыне настаўнік больш за 10 гадоў дамагаўся школьніц. Асабліва здзіўляе тое, што адміністрацыі установаў, дзе працаваў гэты чалавек, ведалі, але ігнаравалі паведамленні пра такія факты. Пра гэта апавяло выданне «Зеркала», якое атрымала ад ініцыятывы «Белпол» закрыты дакумент следчага камітэту. Чаму такія факты ўсё ж замоўчваюцца ў школе ці нават бацькамі, працяг тэму ў наступным матэрыяле. Вядома, што 53-гадовы настаўнік з Новалукомля выкладаў у некалькіх мясцовых школах ігру на баяне і мастацкую культуру. Першыя скаргі на педагога з'явіліся яшчэ 5 гадоў таму ў летніку «Юнасць», дзе тады працаваў мужчына. Дзяўчаткі паведамілі выхавальнікам і дырэктару, што той падглядаў за імі ў душы ды дакранаўся да іх. Тым не менш, педагог застаўся ў сістэме адукацыі, а скаргі ад школьніц ды іхных бацькоў працягвалі паступаць. Пры гэтым адміністрацыі ні школы нумар 2 Новалукомля, ні мясцовай дзіцячай школы мастацтваў ніяк не рэагавалі на сігналы. Прынамсі, такая інфармацыя вынікае з дакументу следчага камітэту. Школа сама по себе не хочет выносить этот ссор из избы и, как правило, отделывается какими-то, скажем так, устными объяснениями родителям, что мы проведем проверку, мы посмотрим, мы обсудим. И очень часто вообще списывают на то, что да, ребенок может этого не понимать, он там, может быть, неправильно понял, и вообще ребенок наговаривает. Летась супраць новалукомскага настаўніка ўсё ж завялі крымінальную справу за наўмыснае здзяйсненне дзеянняў сексуальнага характару ў дачыненні няпоўнагадовых. Але ці адбыўся над ім суд, журналістам пакуль невядома. Гісторыі гарасменту і гвалту, на жаль, не рэдкасць. 2 гады таму таксама на Віцебшчыне затрымалі выхавальніка, які 17 гадоў гвалціў дзяцей і здымаў злачынствы на мабільны тэлефон. Выявілі ж яго дзякуючы выпадку. Хлопчык, пабачыўшы ў краме свайго выхавальніка, стаў хавацца і не хацеў з ім вітацца. Пасля размовы з сынам маці звярнулася ў міліцыю. Што да барацьбы з педафіліяй, то адна з праблемаў – адсутнасць асобнага падраздзялення ў органах унутраных справаў. В Беларуси такие любые факты, они расследуются не каким-то специальным органом, условно не уголовным розыском, каким-то специальным подразделением, а сотрудниками наркоконтроля и противодействия торговле людьми. Аднак яшчэ большая праблема – замоўчвання. Дзяцей, ахвяраў дамаганняў і гвалту прымушаюць маўчаць тыя, хто і здзяйсняе злачынствы. І далёка не ўсе бацькі, даведаўшыся ад дзяцей пра факт ці спробы гвалту, звяртаюцца па дапамогу. Первое, потому что это табуированная тема, это очень сложно. Второе, потому что сами органы, милиция, полиция часто не доверяют, высмеивают этих жертв, и им очень сложно добиться там правды. Это страх самих взрослых, самих родителей, потому что если над твоим ребенком осуществили насилие, это значит что? Что ты не досмотрел. Актуальнай статыстыкі злачынстваў на сексуальнай глебе ў дачыненні дзяцей сілавікі не публікуюць. У 2023 следчым камітэце паведамілі, што з 2017 ў нашай краіне зафіксаваныя амаль 3000 такіх выпадкаў. Ірына Юрова, Белсат. Працяг эканамічнага падзення Міжнародны валютны фонд апублікаваў абноўлены рэйтынг краінаў паводле ўзроўню ВУПу на душу насельніцтва. Беларусь у гэтым табеле апынулася на 96-й пазіцыі. За год памер валавога ўнутранага прадукту нашай краіны павялічыўся на $90 і склаў $7880 США. Гэта амаль удвая ніжэй за сярэдні па свеце. Лідаруе сярод краінаў СНД Казахстан з паказнікам амаль $14 800. Гэтая краіна абышла Расію, якая заняла ў рэйтынгу 71 радок. Яшчэ вышэй заходнія суседзі Беларусі, Польшча і краіны Балты маюць паказнік ВУПу на душу насельніцтва амаль у 4 разы большы за беларускі. Згодна з прагнозам МВФ, толькі праз 2 гады Беларусь здолее дасягнуць узроўню ВУПу, зафіксаванага ў 2014 годзе. У 2029 ВУП вырасце на чвэрць да амаль $10 000. Аднак гэтая дынаміка будзе значна горшаю за суседнія краіны, таму адставанне Беларусі будзе толькі павялічвацца. Это такая дурная бесконечность. Сначала власти накачивают экономику деньгами, да, обеспечивают вот эти вот показатели, прекрасные показатели роста. Потом в стране случается финансовый кризис,
Потом происходит обвал, в том числе экономического роста, да, мы теряем там у нас обвал экономики на сколько-то там процентов случается. Ну и потом мы потихоньку это как-то нагоняем, набираем, и вот ну, никак не можем догнать. Там мы уже отстаем, собственно, там, от среднеазиатских стран, да, мы отстаем от Молдовы, мы, ну, не говоря уже о западных соседях, там, Литве и Польше. Як зазначаюць незалежныя эксперты, беларуская эканоміка цягам апошніх гадоў балансуе на мяжы стагнацыі, у той час, як Александр Лукашенко не перастае наведваць дзяржаўныя прадпрыемствы і дзяліцца парадамі, як трэба працаваць. Дайшла чарга і да фармацэўтыкі. Самаабвешчаны кіраўнік кажа пра тэхналагічны суверэнітэт і планы падпарадкаваць прыватныя фармацэўтычныя кампаніі дзяржаўнай вертыкалі. Што гэта прынясе галіне? Рывок наперад ці яшчэ большы мінус? Руслан Ігнатович. Як заўсёды, на нарадах у Александра Лукашэнкі на паперы ўсё выглядае амбітна. Беларуская фармацэўтыка разам з сельскай гаспадаркай абвешчаныя ключавымі галінамі наступнай пяцігодкі. Нужно людей накормить, нужно людей вылечить. Сейчас это очень важно. Лечить нужно их. Заразы в мире предостаточно. І дзеля гэтага кіраўнік краіны прапануе аб'яднаць дзяржаўныя ды прыватныя фармацэўтычныя кампаніі. Маўляў, у Беларусі з'явілася куча разрозненых прадпрыемстваў, якія дублююць вытворчасці дзяржаўных. Почему мы не можем создать определенный холдинг, где были бы учтены интересы государственных и частных? На практыцы ж гэта можа азначаць канчатковую страту самастойнасці прыватнага сектару, замарожванне канкурэнцыі і падпарадкаванне бізнесу палітычным задачам. Прынамсі, так ацэньвае сённяшнія ідэі Лукашэнкі доктарка з больш з 10-гадовым стажам, якая пажадала застацца ананімнай. Ты нават калі зробіш самую дрэнную якасць на самай дрэннай сыравіне, то гэта ўсё роўна будзе купляцца, бо альтэрнатывы няма. Так быць не павінна. І ў першую чаргу чалавек павінен выбіраць, якая ў яго плацежаздольнасць, што ён можа сабе дазволіць, але прынамсі гэтую магчымасць яму трэба даць. Галоўны акцэнт Лукашенко зрабіў на адным прадпрыемстве – віцебскім Белвітуніфарме, якое павінна стаць, цытата, тэхналагічным ядром новага аб'яднання і працаваць як на сельскую гаспадарку, гэтак і на медыцыну. Пытанне толькі ў тым, ці гатовая беларуская фармацэўтыка зрабіцца канкурэнтнаю. Гэта вельмі танны палітычны піяр, смеццевы, я б сказаў, піяр. Прорыв у Биофарм – это не копирование самых танных чужих леков, дженериков. Боже мой боже, это створение оригинальных препаратов коштом у миллиарды долларов и десятигоддзі працы. Это немагчыма ў ізаляванай краіне з дырэктыўнай эканомікай, адкуль, кідаючы ўсё, лавінай уцякаюць лепшыя кадры зараз. Падчас пандэміі COVID-19 Белвітуніфарм абвяшчалі ўдзельнікам у распрацоўванні айчыннай вакцыны ад хваробы. Але пра рэальны аб'ём яе вытворчасці і вынікі выпрабаванняў інфармацыі дасюль няма, хаця выдаткаваныя былі некалькі дзясяткаў мільёнаў долараў. Аб'ядноўваць у Беларусі любяць ад калгасаў да машынабудаўнічых, цэментных ці дрэваапрацоўчых заводаў. Што праўда, пакуль ніводная такая рэформа не прывяла да адчувальных вынікаў. Гэтыя галіны ўсцяж не выйшлі на акупляльнасць і утрымліваюцца пры жыцці выключна дзякуючы дзяржаўным уліванням. Руслан Ігнатович, Белсат. А ў сталіцы праходзіць грамадскае абмеркаванне новага генеральнага плану Менску. Дакумент будзе вызначаць развіццё горада і агламерацыі да 2030 года. Але людскіх заўваг і прапановаў вы там не пабачыце. Чыноўнікі прымаюць іх на сваю паштовую скрыню. Сярод асноўных зменаў адмова ад 3-й кальцавой, будаўніцтва 4-й лініі метро, а новае жытло перадусім у гарадах-спадарожніках. Па ключавых момантах генплану прайшлася наша журналістка Юлія Цяльпук. Сталіца хутка расце. Зацвярджаючы генеральны план Менску 9 гадоў таму, чыноўнікі меркавалі, што да 2030-го насельніцтва не перакрочыць 2 мільёнаў. Сёння план карэктуюць, называюць лічбу 2 мільёны 30 тысяч і прызнаюць, шмат што ідзе не па плане ўжо не першы год. Оперативно требовалось решать задачи реализации многофункционального комплекса «Северный берег» с размещением новых объектов жилищного строительства.
вот, порядка 5,5 миллионов квадратных метров, строительством международного выставочного центра, центра международной торговли. Генеральны план Менску – заканадаўчы акт, таму выконваць трэба абавязкова мэты ў будаўніцтве і рэнавацыі жытла, інфраструктуры, транспарту і паркавай паласы. Буйны праект «Паўночны бераг» упісалі ў план заднім чыслом. Ёсць і такія аб'екты, якія незаконна знішчылі. Аўтавакзал маскоўскі, там быў як адзін з асноўных элементаў наземнага грамадскага транспарта. Генплан зацверджваецца законам і гэтак далей. Калі было патрэбна, гэта аўтавакзал быў знесен. Тым не менш, арыентыр для развіцця сталіцы апублікавалі. Апроч паўночнай часткі Менск пашырыцца і на поўдні, а таксама ў раёне нацыянальнага аэрапорту. Асноўную стаўку, аднак, робяць на ўшчыльненне забудовы. У Сухараве, Лошыцы, раёне Менск-Свет, на месцы былой птушкафабрыкі, на Нававіленскай і на тэрыторыі заводу «Агат», за Менскай кругавой дарогай у Дегтяроўцы, Шчомысліцы, Сенніцы і Ельніцы. Будзе адбывацца тое, што адбываецца. То бок узяць нейкую зямлю гарадскую, якую можна танна забудаваць, зрабіць там чалавейнік, зрабіць піар і маркетинг, быццам бы там Дубай будуецца, вось, прадаць беларусам утры дорага, зарабіць на гэтым грошы, вывезці іх у Эміраты. Вось такой схематоз, ён як працаваў, так і будзе працаваць. У сіле застаецца стратэгія зносу прыватнага сектару ўздоўж магістраляў. Падрыхтавацца жыхарам вуліцаў Арлоўскай, Богдановича, Волгоградскай, Аэрадромнай і іншых. Людзей расселяць па спальных раёнах Менску. Такімі спальнікамі сталіца перанасычаная, кажа аўтар YouTube-каналу «Фактар гораду». Унутры бракуе крамаў, кавярняў, цырульняў і іншых паслуг. Людзі больш ездзяць і перагружаюць магістралі. Дапамагчы мае 4-я лінія метро, якая застаецца актуальнай. А вось ад 3-й колавай адмовіліся на карысць зялёных зонаў. Невыканальнымі мэтамі чыноўнікаў Уладзімір Кавалкін бачыць плюс 120 тысячаў насельніцтва ў гарадах-спадарожніках Менску. Прапісана, што там трэба будаваць больш сацыяльнай інфраструктуры, жытла і ствараць працоўныя месцы. Сістэмныя інвестары ў Беларусь не прыйдуць. Прыйдуць вось усякія авантурысты, махляры, якія там на сяброўстве з Лукашэнкам спрабуюць нешта зарабіць. Новы план вынеслі на грамадскае абмеркаванне ў непублічным выглядзе. Вашыя прапановы і заўвагі прымаюць да 27 жніўня на e-mail адміністрацыі Маскоўскага раёну Менску. Юлія Цяльпук, Белсат.